Умовы працы на кантролі. Прафсаюзныя арганізацыі актыўна ўдзельнічаюць у падрыхтоўцы сельскагаспадарчых прадпрыемстваў да зімы. На паляпшэнне умоў працы на жывёлагадоўчых і малочна-таварных фермах рэгіёну з пачатку года наймальнікі і прафсаюзы выдаткавалі больш за 300 000 рублёў. Санітарна-бытавыя умовы працы на фермах Віцебскага раёна разам з прафсаюзнымі інспектарамі праверыла Юлія Устінова. У Надзеі Філіпенка 176 падапечных. Жывёлавод даглядае цялят, штодня клапоціцца пра збалансаваны рацыён гадаванцаў, поіць іх, сочыць за здароўем і песціць. Цяляты добра набіраюць вагу і не хварэюць, а гэта лепшая падстава для гонару. Прадукцыйнасць будучага малочнага статку шмат у чым залежыць ад намаганняў жывёлавода. Умовы працы – важная складаючая поспеху. У нас есть столовая, где можно сходить пообедать. Есть у нас душевая кабина, мужская и женская. Условия нас устраивают. З маніторынгам санітарна-бытавых і умоў працы работнікаў на жывёлагадоўчыя і малочна-таварныя фермы выязджаюць прафсаюзныя тэхнічныя інспектары. Асаблівая ўвага на наяўнасць спецыяльных пакояў для харчавання і адпачынку, гардэробных і душавых, забеспячэнне спецадзеннем, захаванне тэмпературнага рэжыму. Полудзеткі – сельскагаспадарчы філіял прадпрыемства «Малако». Зараз гэта сучасная рабатызаваная ферма. Каля сотні работнікаў абслугоўваюць статак у 2100 галоў буйной рагатай жывёлы. У пачатку мінулага года да «Малака» далучыўся аграпрамысловы комплекс «Вымна». Статак больш за 2300 галоў абслугоўваюць каля 260 рабочых. Пакуль працуюць па тэхналогіі малакаправодаў. Каб стварыць тут камфортныя умовы, праводзіцца рэканструкцыя. Абсталяваны пакоі для адпачынку, капітальна адрамантавана сталовая. На работы у нас велись одновременно на 6 объектах по созданию этих условий. Нам еще, конечно, надо доработать. Где-то в районе 6 месяцев мы закончим одновременно практически все объекты, что сегодня можно говорить о высоком результате все-таки эффективности работы по созданию условий. Рэканструкцыя і мадэрнізацыя даюць вынік. Полудзеткі спрацавалі на 150% да ўзроўню мінулага года і плануюць гадавы надой 7200 літраў ад каровы. Абараніць, папярэдзіць і прыняць меры – задача прафсаюзнай арганізацыі. Выправіўшы парушэнні па рэкамендацыі прафсаюза, наймальнік пазбегне заўваг і з боку правяраючых органаў. Спецодежда приобретается, заказывается, ремонт в бытовых помещениях проводится. Мы постоянно на это обращаем внимание, это очень важно. И, соответственно, есть и отдача. Есть и отдача, и производственные показатели, и качество, и уровень заработной платы. Прафсаюзы на варце інтарэсаў чалавека працы. Падчас такіх маніторынгаў ёсць магчымасць пагутарыць з людзьмі, паглыбіцца ў іх праблемы і дапамагчы іх вырашыць. Юлія Устінова, Александр Рындзін. Навіны. Віцебскі раён.